Кніга напісана на трох мовах – беларускай, рускай, англійскай. Тут змяшчаецца 14 тэматычных раздзелаў – гісторыя, эканоміка, архітэктура, сацыяльная сфера. Можна знайсці інфармацыю аб гістарычных асобах і сучасніках. Подход как энциклопедия, да, был нам предложен Министерством информации. И мы первый, по сути дела, областной город, который вот эту энциклопедию издал в рамках подготовки к тысячелетию. И вот сейчас, когда мы 2000 тираж уже имеем, мы имеем сверх востребованность этой энциклопедии. Она, по сути дела, уникальна. То мало билетристики, а конкретная история города Бреста, помноженная на исторические события, на персоналии. На стварэнні выдання працавалі навукоўцы, супрацоўнікі бібліятэк, краязнаўцы. Узначаліў праект прафесар Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна Александр Выбішчэвіч. Прыходзілася работаць совместна, выбірае пры этом самае асноўное. Самае асноўное, самае такое адлічыцельнае в історыі, в прошлым, в настоящем горада. Поэтому не случайно, что было задумано вот так оригинально, кроме этих 14 блоков, сделать 28 статей иллюстрированных разворотов на трех языках. У падрыхтоўцы выдання ўдзельнічала Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Менавіта яно пакрыла 60% сумы на выданне кнігі. Друкаваўся альманах у выдавецтве беларускай энцыклапедыі імя Петруся Броўкі. Хацелася зрабіць выданне такое грунтоўнае, каб яно было карыснае для людзей, для тых жыхароў Брэста і Берасцейшыны, якія пражываюць на тэрыторыі. Вось, яны павінны ведаць гісторыю, культуру, сённяшні час. Я хачу падкрэсліць, што ўпершыню выдаючы такія энцыклапедычныя выданні, сустрэліся мы з апантанымі людзьмі, жыхарамі Брэста, якія не стамляюцца не толькі паўтараць, але і сапраўды любіць свой горад. Усе выданні, якія былі надрукаваны, ўжо раскуплены. Прадугледжваецца пашырэнне тыражу энцыклапедыі ў будучым, а таксама публікацыя кнігі ў электронным варыянце на сайце гарвыканкама. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія Брэст.